26 мая 2021 года. Подъем по норвежской Виа Аппе. Вот такая выкладенная уже руками жыхароў Буды. Такая стежка, якой яшчэ не было 10 гадоў таму, калі я тут вандраваў, нават 15. А цяпер вось пастараліся за гэтыя гады. Малайцы. Виа Аппе заполярная. Такая вось дорожка. Таксама праца. Відаць, з дапамогай тэхнікі нейкай малой. Конечно, укладалі такія пліты. Напрыклад, то яны не бралі самі. Вось і далей гэта сур'ёзная работа. Далей. Здымаюся на вяршыню, на пік Кайзервартен. Свет Кайзера, вось так, калі груба па-прафанску перакласці. Бо не ведаю, даль Бог, па сёння, як это правильно перакласці, а можа і правильно. Вось так уздымаемся. Ну, конечно, так можа і прасцей, і лягчэй. По крайней мере, цікавей по такой укладенной скале подниматься.